Вітаю вас, дарагія сябры, у студыі Навум Гальперович. І сёння працуе такая каманда за гукарэжысёрскім пультам Ларыса Мараева, а за відэакамерай працуюць Алеся Давідович і Марія Козлова. І мае госці незвычайныя, у тым сэнсе, што яны цікавыя самі па сабе, таму што займаюць пасады значныя і звязаныя з навукай, звязаныя з выхаваннем. Але сёння мы будзем гаварыць па-беларуску пра кітайскую мову. Таму што вот 20 красавіка сусветны дзень китайской мовы. Я скажу только на пачатку, что китайская мова з'яўляецца адной з самых старажытных у свеце. На ёй размаўляюць звыш 1 мільярда чалавек, а для 900 мільёнаў чалавек кітайская мова з'яўляецца роднай. Гэта не проста зносін сродак больш за мільярд людзей, але адна з самых старажытных і складаных моў у свеце. Яе вывучэнне адчыняе дзверы да разумення багатай гісторыі культуры Китая. Вывучэнне кітайскай мовы ўсебакова узбагачае чалавека, развівае музычны слых, вобразнасць мыслення, памяць, уяўлення. Вывучэнне кітайскай мовы ў Беларусі аснова для ўзаемадзеяння і культурных абменаў дзвюх краін. Кітай выклікае жывую цікавасць у беларускай моладзі, таму ў 35 школах краіны ўжо вядзецца вывучэнне кітайскай мовы як асобнага прадмета. Вывучэнне кітайскай мовы ў рэгіёнах становіцца з кожным годам больш запатрабаваным і даступным. І вось мае госці прымаюць самы непасрэдны, самы актыўны ўдзел у тым, як беларусы вывучаюць кітайскую мову. Гэта дырэктар беларускамоўнай гімназіі номер 23 горада Мінска Ірына Леонідовна Пасюкевіч і загадчык кафедры беларускай філалогіі БДУ, кітайскай філалогіі БДУ Миколай Миколаевич Хмельницкий. Вось, Ірына Леонідовна, конечно, калі гаварыць пра тое, што гімназія, якую я люблю, часта бываю там, гэта гімназія беларускамоўная, дзе дзеткі вучацца на беларускай мове, усе прадметы вучаць на беларускай мове, але дадаткова яны яшчэ займаюцца англійскай і кітайскай мовай. Скажыце, як была арганізавана гэтая праца вывучэння кітайскай мовы і наколькі самыя маладыя, самыя юныя, шасцігодкі, сямігодкі, як яны пачынаюць вучыць кітайскую мову? Сапраўды, кітайская і беларуская мова ў нашай гімназіі жывуць побач. І з першага класа, калі мы бярэм вось гэтага маленькага чалавечка, мы пачынаем адукацыйны працэс на беларускай мове і, канешне ж, прапаноўваем англійскую мову і кітайскую мову. Хтосьці да нас сапраўды ідзе ў гімназію для таго, каб вывучаць замежную мову кітайскую. Нягледзячы на тое, што столькі устаноў вывучае ўжо кітайскую мову, і кітайская мова ўпэўнена крочыць па Рэспубліцы Беларусь, тым не менш, наша установа адна з самых першых у Рэспубліцы Беларусь пачала вывучаць кітайскую мову. Іх было 3. 10-я школа, 12-я гімназія і 23-я. І з першага класа мы даем дзеткам магчымасць вывучаць кітайскую мову праз факультатыўныя заняткі, працу з настаўнікамі-беларусамі і носьбітамі кітайскай мовы. У нас у гімназіі працуюць яшчэ і носьбіты кітайскай мовы. А тое, што беларуская мова і кітайская жывуць побач, вось цяпер ужо праходзіць 6-й фестываль «Майстар кітайскай мовы», арганізатарам якога з'яўляецца наша установа, Беларускі дзяржаўны універсітэт, РыК БДУ і Управленне адукацыі Савецкага раёна. То настаўнік нашай гімназіі ў пачатковых класах, калі падавала матэрыял, то зразумела, яна яго падавала на беларускай кітайскай мове. І ўсе члены камісіі адзначылі ўсё ж такі, як незвычайна гучыць беларуская мова побач з кітайскай. Вось як незвычайна гэта гучыць. Мінулую тыдзень мы сустракаліся тут якраз з магістрантам факультэта
кітайскай філалогіі, вось Янка ён сябе называе, і мы пераканаліся, як цудоўна і прыгожа гучыць беларуская мова з вуснаў кітайскага чалавека. Ну, а вось у прынцыпе, канешне, гэта вы сказалі, што, канешне, ідзе вывучэнне, і ёсць і носьбіты, якія выкладаюць кітайскай мовай. Увогуле, як вот вы шукалі, як пачыналася гэта ўсё, як вы шукалі выкладчыкаў? Выкладчыкі, канешне ж, кадры вырашаюць усё. Хачу адзначыць, што з беларускага боку выкладчыкі да нас прыходзяць з БДУ. Ось Мікалай Мікалаевич побач, я вельмі ўдзячна гэтаму чалавеку. Мы бачым студэнтаў яшчэ спачатку, калі яны прыходзяць да нас на практыку, а потым ужо з Мікалаем Мікалаевичам вырашаем, як жа развіваць наш адукацыйны працэс, і каб нашы настаўнікі прыходзілі сапраўды вучылі дзетак кітайскай мове. Прыходзяць да нас на практыку і студэнты лінгвістычнага універсітэта, і, канешне ж, прыходзяць уже і спецыялістамі ў нашу гімназію. Але тым не менш, найчасцей да нас прыходзяць працаваць гэта менавіта ўжо выпускнікі Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Працуюць, упэўнена, не толькі выкладаюць прадмет кітайскую мову, але гатовы супрацоўнічаць з дзеткамі, з'яўляюцца класнымі кіраўнікамі і займаюцца не проста пытаннямі адукацыі, але і пытаннямі выхавання. Ёсць і носьбіты мовы. У рамках заканадаўства мы афармляем настаўнікаў з Кітая для таго, каб нашы дзеці маглі адчуць кітайскае слова, глыбей пагрузіцца ў культуру Кітая. Ну, вось, канешне, спачатку яны з першага класа пачынаюць вучыць мову, і як ужо да завяршэння курса вот гэтага вучэбнага, я ведаю, што у вас нават некаторыя дзеці ўжо ў старэйшых класах нават ездзяць на практыку ў Кітай. Сапраўды гэта было даволі распаўсюджана вось до 20-го года, да пандэміі. Затым мы працавалі перыяд пандэміі ў онлайн-рэжыме, і на сённяшні дзень так, у рамках нашых стасункаў, падпісаных дамоў, мы плануем накіраваць нашых дзетак у Танзінскі універсітэт, летні лагер, і міжнародную школу ў Шанхаі. Такі досвед ужо у нас дзесьці з 14-го года нашы дзеткі маюць магчымасць паглыбіць свае веды і прымяніць на практыцы кітайскую мову ў зносінах з дзеткамі іншых краін. Ну і непасрэдна я ведаю, што прадстаўнікі гэтых універсітэтаў з Кітая частыя госці ў гімназіі і бачаць, як вучацца дзеткі, і ўвогуле вас звязваюць пэўныя стасункі з некаторымі кітайскімі вышэйшымі навучальнымі установамі. Так, дамовы падпісаны з вышэйшымі навучальнымі установамі, але хочацца спыніцца менавіта на Танзінскім універсітэце, інстытут замежных моў, дамова была падпісана і ў 19-м годзе. Там навучаюцца нашы выпускнікі, не проста навучаюцца, а ўжо і выкладаюць там, з'яўляліся магістрантамі Танзінскага універсітэта. Так здаралася, уключаючы перыяд пандэміі, нашы выпускнікі накіроўваліся для навучання вышэйшыя навучальныя установы ў Кітаі і скончылі ўжо некаторыя з іх, паступілі ў магістратуру. Ну і калі браць Танзінскі універсітэт, то там вучацца і ўжо выкладаюць нашы выпускнікі. Ну, вось, конечно, самае цікавае, што вот такая сувязь у вас звязка, вы сёння так прысутнічаеце, як такі вось этапы пачынаючы з першага класа, і вось ужо далей універсітэт. Мікалай Мікалаевич, я вот памятаю, як мы з вами працавалі, як вы дапамагалі нам знайсці выкладчыкаў, знайсці спецыялістаў, якія валодаюць кітайскай мовай для нашага міжнароднага вяшчання. І вось тое, што у вас увогуле, я гаварыўся спачатку, сказаў беларускай філалогіі, але у вас цэлая кафедра кітайскай філалогіі. І вось як яна арганізавалася і хто там навучаецца, і як ідзе выкладанне прадметаў на кітайскай мове? Яковлевич,
Добрый дзень, дзякую за пытанне, за такую цікавасць да тых спраў, якія адбываюцца ў нас на факультэце. Я прадстаўляю кафедру кітайскай філалогіі філалагічнага факультэта Беларускага дзяржаўнага універсітэта. І на пачатку крышачку гісторыі. У 2001 годзе у нас адбыўся першы набор на кітайскую філалогію. Гэта была невялічкая група, быў сацыяльны заказ з боку Міністэрства адукацыі Рэспублікі Беларусь. І гэта былі першыя ластаўкі, так скажам, нашых гадаванцы беларускіх школ пачалі вывучаць кітайскую мову. Выкладалі тады ў іх запрошаныя спецыяльна выкладчыкі з Далянскага політэхнічнага універсітэта. Я, як зараз памятаю, гэта была сям'я, якая вельмі полюбіла нашу Беларусь, а вот яны нават лічаць сябе беларускімі кітайцамі. Гэта прафесор Дзянцюнь і дацэнт Чан Сінюй. Зараз яны працуюць у Далянскім політэхнічным універсітэце, але ўсю гэтую справу, амаль усе дысцыпліны яны чыталі, выкладалі, і вы ведаеце, тады навучанне было 5 гадоў, і амаль усе выпускнікі зараз у нас вядомыя на ніве кітаістыкі, з'яўляюцца аўтарамі падручнікаў школьных, і галасы нашых выкладчыкаў мы можам пачуць на гэтых дысках, якія прыкладваюцца да падручнікаў кітайскай мовы. Далей, у 2006 годзе наборы на кітайскую філалогію у нас ажыццяўляюцца штогод. І на сённяшні дзень у нас ужо выпуск налічвае больш за 300 студэнтаў, якія ў нас навучаліся. Канешне, мы з года ў год апрабоўвалі нашы падыходы да выкладання кітайскай мовы, і ўрэшце рэшт, я думаю, што мы знайшлі такую аптымальную мадэль, таму што кітайскую мову выкладаюць у нас і нашы беларускія спецыялісты, і носьбіты кітайскай мовы. Гэта адбываецца на працягу 4 гадоў. А выкладаецца, канешне, асноўны блок — гэта кітайская мова з рознымі аспектамі, маю на ўвазе і граматыку, і фанетыку, і стылістыку, і перакладазнаўства. На выхадзе нашы студэнты атрымліваюць, я б сказаў бы, такую трайную кваліфікацыю зараз. Гэта філолаг, гэта перакладчык і гэта выкладчык. Я хочу сказаць, што мы удзячны нашым калегам з устаноў сярэдняй адукацыі, якія накіроўваюць сваіх выхаванцаў, выпускнікоў да нас в універсітэты. Сапраўды студэнты, нашы кітаісты матываваныя, здольныя, таленавітыя, і мы імкнемся развіваць гэтыя таленты, расціць іх прафесійна, і каб на выхадзе у нас атрымаўся сапраўды канкурэнтна здольны выпускнік, прафесіянал, які запатрабаваны у самых розных сферах сацыякультурнай, адукацыйнай сферы нашай краіны. Так атрымліваецца, студэнты нашы працуюць абсалютна ў розных установах і дэманструюць высокі ўзровень падрыхтоўкі у галіне кітайскай мовы, літаратуры і культуры. Скажите, ласка, вот тое, што прыходзяць выпускнікі школ беларускіх на факультэт, наколькі яны ўжо падрыхтаваны да кітайскай мовы, ўжо наколькі іх узровень ведання кітайскай мовы адпавядае вышэйшай навучальнай установе? Я хочу сказаць, што на сёння, на вялікі жаль, працэнт тых, хто вывучаў кітайскую мову
ва установах сярэдняй адукацыі ён невялікі. В асноўным прыходзяць да нас дзеці з такой базавай падрыхтоўкай ці ўвогуле з такім нулявым узроўнем кітайскай мовы, але мы прыкладваем усе намаганні, і на выхадзе нашы студэнты сапраўды дэманструюць высокі ўзровень валодання кітайскай мовы. І ў гэтай сувязі я хочу таксама падкрэсліць, што вся сістэма падрыхтоўкі высокакласнага спецыяліста ў галіне кітайскай мовы, яна скіравана на не толькі такую аўдыторную работу, это і пазааўдыторная работа, а яшчэ, што вельмі важна, все нашы выпускнікі, калі яны маюць жаданне, так, і маюць магчымасці, могуць паехаць у Кітай на моўную стажыроўку па розных стыпендыях, гэта і па лініі міжурадавых пагадненняў, па лініі стыпендыі Інстытута Канфуцыі, і таксама па лініі супрацоўніцтва з нашымі партнёрамі універсітэтамі. Ну і, напрыклад, у гэтым семестры у Інстытуце міжнароднай адукацыі Далянскім політэхнічным універсітэце, нашым стратэгічным партнёры, вучацца 14 нашых студэнтаў, на моўнай практыцы знаходзіцца. Канешне, у краіне вывучаемай мовы абавязкова трэба пабыць, каб паглядзець на спецыфіку, акунуцца ў гэтую атмасферу спецыфічную, і каб на сабе адчуць гэтыя розныя камунікатыўныя сітуацыі, да? Выбудаваць сваю адметную камунікацыю. Да? І гэта вельмі дапамагае у іх, так скажем, прафесійным росце, у накірунку ведання кітайскай мовы. Ірына Леонідовна, калі дзеткі прыходзяць у школу, у гімназію. Па-першае, гімназія это спецыфічная, і не ўсе дзеткі, якія прыходзяць у першы клас, ужо валодаюць нават беларускай мовы. Ім даводзіцца вывучаць і беларускую мову, ужо больш так аб'ёмна і глыбока, і ў той жа час займацца кітайскай мовай. Як ставяцца да гэтага бацькі і самі дзеці? Як ідзе працэс? То есть ужо дзеткі вашы, якія вучацца ў вашай гімназіі, ужо практычна 3 мовы у іх. Беларуская, руская і кітайская ці англійская. Справді, хочу привести один приклад. Была у нас одна дзяўчынка, прыйшла яна до нас у 7 годзікаў. І бацькі, рускамоўная сям'я, вырашылі аддаць яе ў беларускамоўную гімназію і на кітайскую мову. Для таго, каб не сумавала падчас навучання. І я скажу, што, канешне, гэта была адна з самых паспяховых вучаніц. Это была дзяўчынка, якая ставіла перад сабой мэту і заўсёды дасягала. І гэта была наша першая зорачка, якая была накіравана для навучання ў Кітаі. Затым зразумела, што і абрала яна для сябе навучанне ў магістратуры. Бацькі не заўсёды, канешне, гатовы да таго, што кітайская мова даволі складаная. Бываюць такія эмоцыі, што гэта прыгожа, гэта мілагучна, гэта перспектыўна, і нельга адмаўляць, што рынак працы гатовы сёння прынимаць спецыялістаў з кітайскай мовай. Прычым, хочу сказаць, што менавіта выпускнікі не заўсёды абіраюць лінгвістычны накірунак. І, канешне ж, спецыялісты запатрабаваныя ва ўсіх сферах. Это і лагістыка, і ахова здароўя, і, канешне, нам тут працаваць яшчэ. Таму што 35 школ, але тым не менш не ў кожнай школе ёсць на сённяшні дзень выпускнікі. І калі я слухала Мікалая Мікалаевича, то хочу сапраўды падкрэсліць, што і Беларускі дзяржаўны універсітэт, і лінгвістычны універсітэт гатовы арганізаваць працэс навучання для дзяцей рознаўзроўневых, для тых, которые прыходзяць уже з высокім узроўнем кітайскай мовы, для тых, хто прыходзіць і жадае, і у кагосьці проста базавы. І гэта даволі складаны працэс арганізаваць вось такі рознаўзроўневы падыход. Але тым не менш мы на выхадзе бачым спецыяліста, і мы працуем з гэтымі спецыялістамі і накіроўваем сваіх дзетак у тым ліку. Хаця я падкрэсліваю, што не заўсёды выбіраюць нашы дзеці
менавіта лінгвістычны накірунак. Выбіраюць інжынерныя спецыяльнасці, там таксама запатрабаваная кітайская мова. Выбіраюць медыцыну, лагістыку і юрыдычныя накірункі. Ну вось, конечно, калі выпускнік заканчивае гімназію, гэта ж далёка не значыць тое, што ён далей будзе працягваць сваё жыццё, звязанае з кітайскай мовай. Ідуць розныя прафесіі, але для чаго ім патрэбна кітайская мова? Для чаго ўвогуле не спецыялістам, не перакладчыкам, не тым, хто займаецца менавіта кітайскай філалогіяй, патрэбна кітайская мова? Можна я адкажу на гэтае пытанне. Сёння мы знаходзімся на такім узроўні нашых беларуска-кітайскіх сувязяў па ўсіх накірунках, да, што вельмі запатрабаваны у нас спецыялісты з розных галін эканомікі, якія павінны ведаць кітайскую мову, калі хочуць супрацоўнічаць на высокім узроўні з кітайскімі арганізацыямі, установамі, фірмамі і гэтак далей. А для таго, каб устанавіць эфектыўную камунікацыю, вось гэты менеджерскі праект, трэба ведаць кітайскую мову. І тут мы ўжо гаворым пра кітайскую мову як інструмент спецыяльнасці, інструмент прафесіі, які дапаможа канкрэтнаму спецыялісту, да, нейкія для сябе зрабіць канкрэтныя эфектыўныя крокі у плане супрацоўніцтва з прадстаўнікамі Кітайскай Народнай Рэспублікі. Дарэчы, Міністэрства адукацыі таксама падкрэслівае значымасць гэтага пытання. У 2024 годзе быў праведзены семінар з удзелам устаноў адукацыі рэспублікі. І ініцыятарам было ж, конечно, Міністэрства адукацыі. І падкрэслівалася пытанне менавіта спецыялістаў з кітайскай мовай ва ўсіх галінах і сферах прафесійнай дзейнасці. Таму мы, кіраўнікі устаноў адукацыі, у якіх вывучаецца кітайская мова, і тых, хто плануе вывучаць кітайскую мову, адчуваем адказнасць і важнасць гэтага пытання для Рэспублікі Беларусь. Дарэчы, у гэтым годзе пашырылася сетка рэсурсных цэнтраў па ўсёй Рэспубліцы Беларусь, рэсурсных цэнтраў менавіта кітайскай мовы і культуры. Першы, калі мы адкрывалі ў сваёй гімназіі, гэта быў першы ў рэспубліцы рэсурсны цэнтр. Цяпер гэта цэлая сетка, і праз рэсурсныя цэнтры мы маем магчымасць аб'яднаць нашых настаўнікаў, якія выкладаюць кітайскую мову, павышаць іх узровень. Ну і, канешне ж, праз рэсурсную дзейнасць мы можам прыцягваць і вучняў да конкурсаў, да вывучэння кітайскай мовы, культуры, ну і зацікавіць для таго, каб у будучым гэта быў высокакваліфікаваны спецыяліст. Ну вось, вельмі цікава вас слухаць, цікава пра гэта гаварыць, але ў мяне засталося яшчэ одно такое таксама цікавае пытанне. Зараз трэба сказаць, што у нас выдаюцца кнігі перакладаў кітайскіх пісьменнікаў, вядомых кітайскіх пісьменнікаў, класікаў кітайскай літаратуры. І калі мы пачыналі гэта, я быў адным з першых, хто прымаў удзел, вось выходзіла такая серія «Светлыя знакі Китая», дзе трэба было перакладаць з кітайскай мовы, і мы перакладалі Дуфу, Лібо, Айціна, іншых творцаў. Ну, гэта былі в асноўным, ну, я, скажем так сказаць, не ведаю, на жаль, кітайскай мовы, гэта былі падрадкоўнікі. І трэба было слухаць, трэба было ведаць гісторыю Китая, трэба было ведаць вот гэту спецыфіку, бо у Китаі, конечно, незвычайная паэзія, вобразная паэзія, і, конечно, яна адрозніваецца ад нашай вот сваёй, можа быць, такой глыбінёй, шырынёй, філасофскасцю. І цяпер, вот, дзякуючы вам і вам, з'явіліся перакладчыкі з арыгіналаў. І ўжо цяпер пры перакладах нашых, скажем, творцаў на кітайскую мову, з кітайскай мовы ўжо больш
працуюць спецыялісты, якія могуць перакладаць літаральна з мовы арыгінала. І гэтыя спецыялісты якраз многа іх выпускнікоў менавіта вашага факультэта, менавіта вашай кафедры. Так, Навум Яковлевич, я б сказаў бы наступнае. Нашы студэнты, кітаісты вельмі любяць перакладаць і робяць гэта з ахвотай, а нашы выкладчыкі, конечно, вучаць іх гэтаму, кансультуюць іх гэтаму. І скажу такі, можа быць, дзіўны факт ці назіранне, што нашы студэнты многія, перакладаючы творы кітайскіх аўтараў на рускую, беларускую мову, калісьці, можа быць, яны в першую чаргу перакладалі б на рускую мову, але праз кітайскую мову яны ідуць да беларускага слова, да беларускай культуры, да беларускай літаратуры, бо ведаюць, што гэта запатрабавана, што тут ёсць лакуна, і гэты працэс для іх вельмі цікавы. Таму мы, канешне, ахвотна удзельнічаем у розных праектах, і нашы студэнты, нашы супрацоўнікі перакладаюць ужо без мовы пасрэдніка, таму што яны абсалютна падрыхтаваныя у гэтым плане спецыялісты. І яшчэ пра гэтую цікавасць да перакладчыцкай справы. Не так давно сумесна з Рэспубліканскім інстытутам кітаязнаўства імя Канфуцыя мы правялі такі рэспубліканскі конкурс мастацкіх перакладаў з кітайскай мовы пад назвай «Люстэрка слов». І вы ведаеце, мы здзівіліся, наколькі багатая геаграфія. Усе рэгіёны прынялі ўдзел у гэтым конкурсе, ад устаноў сярэдняй адукацыі да тых, хто вучыцца в універсітэтах і на курсах інстытутаў Канфуцыя. Удзельнікаў было больш за 100. Уяўляеце, колькі было даслана перакладаў і класічнай паэзіі, і сучаснай паэзіі, і прозы таксама. Былі тэксты спецыяльна падабраныя для гэтай справы, але аргкамітэт і журы, канешне, мы парадаваліся таму, які матэрыял мы убачылі, таму што все гэтыя дасланыя работы сведчылі пра высокае перакладчыцкае майстэрства нашых навучэнцаў, нашых дзяцей і студэнтаў, якія займаюцца кітайскай мовай. І гэта сведчыць яшчэ пра любоў да мастацкага слова на розных мовах. І сапраўды ў гэтым накірунку мы будзем працаваць. Я думаю, што наперадзе яшчэ у нас многа цікавых праектаў, многа цікавых перакладаў. Дарэчы, мы таксама зараз робім нават дапаможнік, вучэбны дапаможнік па тэорыі і практыцы мастацкага перакладу, дзе будуць уключаны тэксты перакладаў і на беларускую, і на рускую мову нашых студэнтаў, а таксама пераможцаў конкурсу «Люстэрка слов», якое праводзіцца ўжо 4-й раз у нас. Ну што ж, вельмі хацелася б яшчэ далей працягнуць гаворку, таму што, вялікая мова вялікага народа, вялікая культура, і, канешне, пра кітайскую мову можна гаварыць вельмі многа, і пра навучанне кітайскай мове таксама. Дарэчы, хочу сказаць, што у дзень кітайскай мовы у нас будуць гучаць у нашай праграме на канале «Культура» будуць гучаць вершы кітайскіх паэтаў у перакладзе на беларускую, на рускую мову. Прычым некаторыя пераклады нам прыслалі з міжнароднага радыё Китая. І вось літаральна одно слово нам засталося тут літаральна. Скажыце, ласка, калі я вучыўся у школе, Ірына Леонідовна быў, у 5 класе мы выпісвалі часопіс «Кітай». Уявіць тады сабе, што нехта будзе разумець кітайскую мову, нехта будзе нават чуць кітайскую мову, было вельмі цяжка. А цяпер, канешне, у вашай гімназіі дзеці, яны бачаць Кітай на малюнках, на здымках, слухаюць перадачы, глядзяць тэлевізор. То есть разам з беларускай гімназіі жыве і Кітай, і кітайская мова. Гэта сведчыць пра тое, што сапраўды мова служыць месцам зносін і сілай, мяккай сілай, якая вывучае кітайскую мову, вылучае кітайскую мову.
так. Ну, што ж, дзякуй вялікі за нашу гутарку. Дзякуй за тое, што вы прыйшлі до нас у студыю. Я нагадаю нашим радыёслухачам і радыёгледачам, як я цяпер гавару, вось, што сённяшнімі маімі гасцямі былі дырэктар беларускамоўнай 23-й гімназіі горада Мінска Ірына Леонідовна Пасюкевіч і загадчык кафедры кітайскай філалогіі Беларускага дзяржаўнага універсітэта Мікалай Мікалаевич Хмельніцкі. За гукарэжысёрскім пультам працавала Ларыса Мараева, за відэакамерай Алеся Давідович і Марія Казлова. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.